Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна, з намі у рэгулярным нашым сустрэчах, эфіры экспертка, юрыстка ў галіне легалізацыі знаходжання і працаўладкавання замежнікаў у Польшчы, магістарка права Ольга Добровольская. Добрый день, спадарыня Ольга. Добрый день. Спадарыня Ольга, я уважліва читаю все, что вы пишете у социальных сетках, ту інфармацыю, якой лічыце патрэбным подзяліцца, не чакаючы вот эфира. Хотя, конечно, можно было бы ўсё так назапашваць, а потым як выдаць усё на гора, але тым не менш. І у мяне складаецца сапраўды не вельмі такое пазітыўнае ўражанне у дачыненні да сітуацыі з наданнем міжнароднай абароны беларусам у Польшчы. Мы з вами гэтую тэму абмяркоўвалі мінулы раз, і было как бы спадзеў прынамсі, што атрымаецца неяк давесці польскім чыноўнікам службу міграцыйную, што вот сітуацыя можа быць не так, якой яны яе чамусьці пачалі бачыць апошнім часам. Але такое ўражанне, што не вельмі атрымалася давесці. Ці ўсё ж таки, як вы ацэньваеце усю гэтую сітуацыю на падставе тых дакументаў, тых адказаў, якія вы атрымліваеце па канкрэтных справах і заявах? Па маім асабістым меркаванні, яно можа трошкі інакш будзе з тым, якая афіцыйная пазіцыя, якую прадстаўляюць польскія ўлады. Па маім меркаванні, міграцыйная палітыка, яна змяняецца, яна будзе змяняцца, і вось пэўна прыйшоў час сказаць, памятаеце, вось некалькі гадоў таму мы з вами казалі, падавайцеся на міжнародную абарону, пакуль не прыйшоў той час, калі зменіцца палітыка. Вось, я думаю, што той час ужо прыйшоў. То есть прыйшоў той час, калі спадарыня Ольга можа сказаць: а я ж вам казала. Моя калега ўжо мне пра гэта напісала, што ўжо можна пра гэта казаць, але, на жаль, мне не хочацца так казаць, бо мне вельмі прыкра ад таго, што адбываецца. Я чытаю апошнія рапорты ўправлення па справах іншаземцаў, сапраўды мне я даволі цяжка пераношу тое, што адбываецца, таму што я бачу, я працую з гэтымі людзьмі, я бачу, як яны мне кажуць, што нам няма куды вярнуцца, дапамажыце, калі ласка, зрабіце што-небудзь, давайте паспрабуем зрабіць так, каб там, не ведаю, ці абскардзіць рашэнне, ці зараз вельмі шмат беларусаў выклікаюць на допыт. Я ведаю, як гэта страшна, як гэта цяжка, калі чалавек не можа вярнуцца дадому, яго там чакае турма, але ў Польшчы, напрыклад, ёсць сумневы, так, ці сапраўды гэта так, ці яму бяспечна гэтай асобе вярнуцца, ці небяспечна. Таму, на жаль, гэта не вельмі вясёлыя навіны і для мяне, і для ввогуле беларускай дыаспары, але, тут мы вярнуліся у міграцыйную палітыку на кшталт той, што была перад 2020 годам, перад усімі спрашчэннямі. Але, пэўна, вось вы хваляваліся, што я не падрыхтавала цікавыя навіны на эфір, а яны ёсць. Можа... Ну, давайте ўжо, давайте. Вы мяне не папярэдзілі, таму я нават не ведаю, якія навадзячыя пытанні вам задаваць. Таму, калі мы кажам пра міграцыйную палітыку, гэта вельмі складана і, магчыма, яшчэ варта пра гэта паразмаўляць, але ўсё ж такі адбылася ў мяне 24 ліпеня сустрэча з прадстаўнікамі Amnesty International. Была вялікая навіна пра тое, што Анджэй Пачобут прыяднаўся да нашай такой просьбы да ўладаў, каб працягнуць польскі праязны дакумент да 3 гадоў. Таксама я сустракалася з сенатарам Адамам Боднарам. Ён будзе вельмі сачыць за тым, каб гэтыя працы пачаліся, бо зараз, вось на сённяшні дзень, ёсць такі выказ прац легіслацыйных, то бок якія працы ідуць у парламенце, якія абмяркоўваюць законы. І зараз разглядаецца таксама закон аб іншаземцаў. І там даволі шмат будзе зменаў.
можна пра іх трошки пазней паразмаўляць, але галоўнае, што мы з Адамам Боднарам паглядзелі, што гэта добры момант, калі можна пра польскі праязны дакумент зноўку паразмаўляць. І вось гэта было 2 дні таму, мы таксама сустракаліся, Пал Палыч Латушка, Михаил Кирилюк і я, мы былі ў Міністэрстве ўнутраных справаў і размаўлялі і з шэфам управлення міністрам Цэтрыновічам, таксама размаўлялі з міністрам Душчыкам, і міністр Душчык распавёў, што ўсё ж такі вельмі доўга не было вось гэтых зменаў у польскім праязным дакуменце, што сапраўды гэты змены ён лічыць патрэбнымі для беларусаў і пастараецца до канца года, каб гэтага 2026 года, каб гэтыя змены увайшлі ў жыццё. То бок у другой палове 2026 года будзе разглядацца змены закона аб іншаземцах. І вось гэта той момант, які мы вельмі трэба нам добра папрацаваць, каб у парламенце увялі змену пра польскі праязны дакумент. Зараз ідзе пытанне пра тое, каб пралабіяваць у парламенце Польшчы сярод дэпутатаў сейму вось гэтую ініцыятыву. Дакладна так, але у нас ёсць наши, так скажем, соратнікі, наши сябры ў сенаце і ў сейме, якія вельмі, для якіх вельмі важна, каб гэтыя змены ўвайшлі. Таксама пра гэта ўжо сказаў міністр, ён сказаў на нашай сустрэчы пра тое, што ён спадзяецца, што гэта атрымаецца акурат, то бок не ўжо там праз некалькі год, як яны казалі, што мы будзем працаваць. Ён сказаў канкрэтны тэрмін, што до канца года ён будзе спрабаваць гэтую змену увесці. На жаль, не зусім так, як мы хацелі. Справа тычыцца таго, што яны могуць працягнуць дзейснасць дакумента толькі на 2 гады, каб ён быў параўнальны да жэнеўскага праязнога дакумента. І акурат у міністэрстве нам сказалі, што яны лічаць, што гэта не патрэбна, каб у законе было ўпісана, што польскі праязны дакумент пацвярджае асобу, бо па іх меркаванні гэта і так ёсць, гэта дакумент, які сцвярджае асобу, але яны паразмаўлялі з камісіяй надзору фінансовага, і тыя сказалі, што калі гэта будзе ўпісана ў закон, то яны пачнуць у банках усё ж такі спрыяць таму, каб прыймаліся польскія праязныя дакументы. Таму вось одна добрая навіна пасля нашай сустрэчы, яна ёсць. Сенатор Боднар таксама распавёў пра тое, што ён звернецца яшчэ раз з пытаннем пра вось калі пачнуцца справы з польскім праязным дакументам і калі падтрымае гэтыя ініцыятывы ўжо Сейм большасцю галасоў, тады ёсць магчымасць, што ў хуткім часе гэтыя змены ўсё ж такі увайдуць у новы закон. Таму хачу ад сябе асабіста падзякаваць Amnesty International і Адаму Боднару, якія вельмі шмат зусілляў прыкладаюць, каб гэтыя змены ўсё ж такі адбыліся, якіх мы спадзяваемся ўжо амаль што 4 гады. Так, умоўна кажучы, па самым аптымістычным такім спадзевам, калі і будзе прадоўжаны тэрмін дзеяння, то толькі на 1 год і толькі вось гэтага праязнога дакумента. Скажем, тэрмін дзеяння жэнеўскага пашпарту не будзе павялічаны. Пакуль што у гэтых зменах заканадаўства не. То бок яны зраўняюцца і будуць і адзін дакумент, і другі дакумент на 2 гады. Так павінна выглядаць. Таксама абодва дакументы будуць біяметрычнымі, і таксама і адзін і другі дакумент павінны сцвярджаць асобу ўладальніка, то бок у банку не павінна быць праблемы ўжо прадстаўляць польскі праязны дакумент. Бо мне распавядаў мой кліент, што я вось атрымаў, Вольга, я атрымаў гэты польскі праязны дакумент, дык мяне ж усе шугаюцца. Я кажу, ну, на жаль, так, трэба яго больш распаўсюджваць. У любым выпадку, калі мы зараз вось кажам пра гэтую вашу сустрэчу з міністрам, з іншымі польскімі чыноўнікамі, палітыкамі, размова ішла і как бы ёсць нейкія там спадзевы на зрухі у пытанні прадаўжэння тэрміну дзеяння дакумента. А вось гэтае пытанне ускладнення працэдуры атрымання міжнароднай абароны, яно ўздымалася? Яно ўздымалася. Пал Палыч вельмі стараўся, каб дыпламатычна падысці да яго.
была вялікая прамова, таксама былі перададзены рапарты праваабарончых арганізацыяў, таксама Пал Палыч цытаваў, што кожнага дня затрымліваюцца людзі ў Беларусі, што па-ранейшаму гэта краіна не з'яўляецца бяспечнай. І тут ёсць наступным чынам. Афіцыйная позиция по Беларусі, яна не мяняецца. Беларусь не будзе з'яўляцца пакуль што бяспечнай краінай да вяртання. Але не ва ўсіх выпадках. З'явіўся рапарт управлення па справах іншаземцаў пра пратэсты і ўдзельнікаў у пратэстах, у якіх пішуць, што амаль усе тыя людзі, якія былі затрыманыя і пазбаўленыя волі свабоды пасля пратэстаў, яны ўжо альбо адбылі свае выракі, альбо былі памілаваныя праз прэзідэнта. І гэта афіцыйная інтэрпрэтацыя, афіцыйны рапарт управлення па справах іншаземцаў. То бок, выбачай, Ольга, што я перабіваю, то бок атрымліваецца так, што калі прыходзіць заяўнік і кажа, што вот я на падставе таго, што браў удзел у пратэстах 20-м годзе, вось зараз там, вот, ну, умоўна я кажу, вось толькі зараз у спецслужбаў там дайшлі да мяне рукі, там ці яны знайшлі доказы там майго удзелу, і таму я вымушаны быў з'ехаць і звяртаюся па міжнародную абарону, то яму кажуць, а вот у нас тут ёсць дакумент, дзе написано, што ўсе ўдзельнікі 20-го года ўжо как бы адсядзелі, былі пакараныя і ўсё. То бок твой удзел у пратэстах 20-го года гэта не падстава. Так атрымліваецца? Калі няма крымінальнай справы і доказаў, што небяспека ёсць і зараз, вось гэта перш за ўсё трэба паказаць у справе пра міжнародную абарону, чаму менавіта зараз чалавек не можа вярнуцца ў Беларусь, то так, вельмі шмат адмоваў мы бачым акурат у сітуацыях, калі гэта тычыцца удзельнікаў пратэстаў. Мы з гэтай канешне, інтэрпрэтацыяй не пагаджаемся. Была размова вялікая з шэфам управлення. Ён сказаў, што ўсе справы разглядаюцца індывідуальна, з чым я не пагаджуся, бо ідэнтычнае абгрунтаванне у тых адмовах, якія бачыла, сведчаць пра тое, што ўсё ж такі не зусім індывідуальна. Бо для мяне індывідуальна гэта калі разглядзелі доказы канкрэтнай асобы, індывідуальна справу канкрэтнай асобы і выдалі такое індывідуальнае абгрунтаванне, чаму, напрыклад, канкрэтна гэтай асобе бяспечна вярнуцца ў Беларусь. А калі гэта проста вось спасылка на абгрунтаванне, што ўсе адбылі пакаранне, ну, я з гэтым не пагаджаюся, не ўсе адбылі пакаранне. У мяне ёсць кліент, які завочна асуджаны і прызнаны тэрарыстам, хаця проста быў удзельнікам пратэстаў, а вось рукі дайшлі толькі зараз. І гэта ўжо не ўдзел у пратэстах, гэта ўжо арганізацыя пратэстаў і трошкі інакш успрымаецца. Таму, канешне, да кожнай справы трэба падыходзіць індывідуальна і ўжо раю перад тым, як ввогуле падаваць заяву на міжнародную абарону, усё ж такі пракансультавацца перад гэтым, асабліва калі справа тычыцца удзелу ў пратэстах і асабліва таго часу, вось 2020-2023, каб падрыхтавацца і паказаць вось гэтую небяспеку, якая існуе на сённяшні дзень. Канешне, вельмі шмат асобаў зараз хвалюецца пра свае справы, якія складаліся 2024-2025, яны вельмі доўга разглядаюцца, людзей выклікаюць на допыт. Да допыту таксама я раю рыхтавацца і умець просто адказваць на гэтае пытанне, бо у адным з пратаколаў я прачытала, што чалавека запыталі, а чаму вы звяртаецеся па міжнародную абарону, а ён адказвае, ну, вось просто у мяне легалізацыя там няма, пашпарт скончыўся, я не ведаў, што рабіць, і падаў заяву. Ну, так не трэба адказваць, конечно, так. І шэф, калі вось інспектары, мы гэта таксама на сустрэчы абмяркоўвалі, яны просто, ну, вельмі злуюцца, кажучы пра тое, што гэта просто інструментальнае выкарыстоўванне працэдуры па міжнароднай абароне, але, ну, па маім меркаванням, працуючы з гэтымі справамі, я бачу, што просто людзям цяжка растлумачыць, якія ў іх ёсць перасцярогі. Ну, не ўсе ведаюць, што такое міжнародная абарона, якая там паняцце статуса ўцікача. Ну, то бок, яны для сябе ведаюць, што яны баяцца вярнуцца ў Беларусь, што яны гэтага не могуць зрабіць, але вось як гэта апісаць, як гэта прадставіць, ну тут, пэўна, будзе патрэбна дапамога проста ці арганізацыі, ці юрыста, каб паглядзець і распавесці сапраўдную гісторыю гэтага чалавека. Сапраўды, тут і я хацеў бы дадаць, не далей як учора я размаўляў са сваім сябрам, якога выклікалі на допыт,
таксама вось ён тут рыхтуецца вось буквально бліжэйшымі днямі у яго гэты допыт будзе і я там троху распытаў што ён напісаў у сваім абгрунтаванні ну і ён как бы расказаў там про 20-й год тое сёе я кажу папярэднія свае как бы дзеянні учынкі актыўнасці до 20-го года а ён не так не это самое не новообращенный да не ў 20-м годзе прачнуўся кажу ты ж браў удзел быў под пераследам быў там як ну как бы удзельнікам так скажем групы якая пераследавалася ты про гэта напісаў не ой добра что ты мне гэта сказаў я зараз на допыце про гэта раскажу то бок мы вяртаемся до того что трэба звяртацца по параду да юрыстаў бо людзі не ведаюць что ім варта на што звяртаць увагу Гэта правда так на жаль я бачу что пасля вось кансультацыі пасля парады у іх змяняецца ввогуле у людзей стаўленне вось такая у мяне справа я нават не думаў про гэта я нават вельмі шмат людзей не распавядаюць усяго і там вось гэта мой боль які там ёсць пытанне распавядзіце усе акалічнасці сваёй справы і калі я бачу вось два радкі про акалічнасці сваёй справы я просто з гэтым не магу пагадзіцца я не разумею у каго можа быць два радкі усе акалічнасці справы там просто калі напісаць якія погляды палітычныя чалавек мае чаму ён выходзіў на пратэсты чаму ён лічыць што гэта важна ну то бок гэта ўжо вось калі ваша я уже казала про гэта шмат разоў калі ваша анкета на 2 старонкі гэта вельмі кепская анкета мы з ёй нікуды не ідзем мы яе разбудоўваем мы адказваем на пытанне не лаканічна ввогуле калі беларусы пішуць што яны не падаюць там яны ніколі не бачылі там гвалта псіхалагічнага ну а потым да сваякоў прыходзілі шукалі затрымлівалі і білі яны кажуць ну гэта ж просто так вось не страшна ну то бок мы распавядаем абсалютна ўсё таму Канешне, тут важна, каб ужо падыходзіць вельмі асцярожна да складання заявы і таксама вельмі абгрунтавана апісваць свае перасцярогі. Просто ўжо прыйшоў той час, калі мы прыходзім, падаем заяву з фотаздымкам з пратэстаў, нам кажуць: калі ласачка, вось вам дадатковая абарона. Ужо гэтага часу ўжо не будзе. І, то бок, змяніўся падыход, змянілася міграцыйная стратэгія. Вольга, калі вярнуцца да вось гэтага дакумента, які сцвярджае, што вось усе удзельнікі 20-го года там ужо адсядзелі, выйшлі пакараныя і гэтак далей, ці запытывалі вы у польскага боку на падставе чаго? Вот на падставе якіх звестак, дакументаў, сведчанняў ці чаго-небудзь іншага быў складзены гэты дакумент і зробленыя такія высновы? Чаму яны так лічаць? На падставе публічнай інфармацыі таксама яны часта спасылаюцца на вясну. Я вось зараз чакаю, калі мне дакумент у трыбе доступу да інфармацыі публічнай яго мяне дашлюць, бо я сфотаграфавала і пабачыла гэты рапарт у справе майго кліента, з якім заўтра мы ідзем на допыт акурат, і таму я апублікавала яго, таксама звярнулася, каб гэты рапарт мне даслалі афіцыйна, і там ёсць спасылкі на інфармацыю, якой ўсё ж такі карыстаецца ўпраўленне. То бок яны больш палягаюць на лічбах, калі вось менш людзей выходзіць на пратэстах, сапраўды так, менш людзей, напрыклад, зараз затрымліваюцца паводле артыкулаў, звязаных з пратэстамі, сапраўды так, але яны гэта не параўноўваюць з тым, што больш людзей становіцца арганізатарамі пратэстаў, больш людзей у спісах экстрэмістаў, больш людзей у спісах тэрарыстаў, трансмежнай рэпрэсіі, што затрымліваюць людзей проста на мяжы, і мы не ведаем, ці зараз там хтосьці сядзе на 3 гады, ці на 15 гадоў, бо мы не ведаем нават, паводле якога артыкула будуць гэтага чалавека судзіць. Вось яны такія паралелі не праводзяць. Яны бачуць лічбы, што менш зараз вось затрыманых і асуджаных паводле пратэстаў. Для нас гэта очевіста, і мы разумеем сувязь, але вось тут дзесьці
яны ці не разумеюць сувязі, ці не ведаю, абапіраюцца на лічбы. Пал Палыч не толькі перадаваў рапарты, але таксама запрапанаваў шэфу, каб беларускія праваабаронцы наўпрост пайшлі у аддзел аб краінах паходжання і распавялі, як выглядаюць, але нам распавялі, што такой патрэбы няма, бо ўпраўленне вельмі добра ведае сітуацыю у Беларусі і увогуле гэтыя справы ўсе разглядаюцца індывідуальна, і таму мы не можам так націскаць на інспектараў сваёй інфармацыі, нібыта працягвайце выдаваць беларусам дадатковую абарону, бо вось зараз ужо мы вярнуліся, яны гэта называюць нармальнасцю, то бок калі кожная справа будзе разглядацца не паводле толькі сітуацыі ў краіне паходжання, што проста ў Беларусі небяспечна агульна, а ввогуле праз вось гэта індывідуальную магчымасць пераследу канкрэтнай асобы. Мне таксама казалі про тое, што нібыта вераць чыноўнікі, нават калі расказваеш там пра рэпрэсіі, яны кажуць, што так вот, калі глядзець заканадаўства беларускае, то тэрмін прыцягнення да адказнасці па вось гэтаму артыкулу ён как бы мінуў. І все, как бы раз тэрмін мінуў паводле заканадаўства, так закон жа ж ён как бы закон жалезны, і таму все, сітуацыя палепшылася. Ці сапраўды гэта так, і ці магчыма давесці, што краіна, дзе інагда не да законаў, как бы нельга абапірацца на тое, што прапісана ў заканадаўстве крымінальным? А вось тут я буду заклікаць беларускіх праваабаронцаў і беларускіх адвакатаў, а таксама людзей, якія займаюцца аналізам сітуацыі ў Беларусі, каб падрыхтаваць такія матэрыялы. Бо я, напрыклад, не бачу, калі я абскарджваю рашэнне, шукаю матэрыялы, на якія абапіраюся, я не бачу наўпрост нейкага аналіза канкрэтнага юрыста, якому мы давяраем, не ведаю, ўжо шмат беларускіх юрыстаў, адвакатаў знаходзіцца ў Польшчы, які б напісаў, што ці сапраўды так паводле беларускага заканадаўства, як гэта выглядае, калі перарываецца гэты тэрмін, калі не, і ввогуле як перакваліфікаваліся гэтыя артыкулы. Вось гэтага мне вельмі не хапае, і я, можа, скарыстаюся і звярнуся, калі ласачка, сябры, калегі, калі хто можа, падрыхтуйце такую інфармацыю, давайце яе публікаваць, давайце яе хоць у абскарджаннях выкарыстоўваць, бо я, на жаль, не ведаю беларускага заканадаўства, я не магу абапірацца на нейкі свой аналіз. Я абапіраюсь там на 5-6 рапартаў міжнародных, якія пацверджваюць, што ў Беларусі не скончыліся рэпрэсіі, абапіраюся там і на розныя рапарты міжнародных арганізацыяў, але вось важна, можа, на вясне таксама такую інфармацыю падрыхтаваць і публікаваць, можа, яе пабачыць управленне і возьме пад увагу. І вось тут у гэтай сітуацыі сапраўды як гэта давесці. Я вельмі спадзяваўся, і мы пра гэта гаварылі падчас маёй кароткай такой сустрэчы з Анджэем Пачобутам, што ён чалавек, які ў прынцыпе знакавая фігура для польскага грамадства, што яго словы, можа быць, будуць больш важныя, чым словы там не толькі там мае, але вашы і там Ціхановскай, Латушкі там ці іншых, што калі Пачобут это скажа, то как бы прыслухаюцца польскія палітыкі, чыноўнікі да вось гэта, але выглядае на тое, што как бы, можа быць, слухаюць, але не чуюць. Сапраўды выглядае ўсё так, што афіцыйная пазіцыя МУС будзе наступная. Стаўленне да Беларусі і беларусаў яно не змянілася. Змяняецца міграцыйная палітыка. Вось, гэта цытата. Што гэта значыць? Размяркуйце самастойна, бо для мяне гэта азначае, што ўсё ж такі змяняецца і стаўленне, і міграцыйная палітыка. І вось яшчэ, што мы пачулі ў міністэрстве, гэта тое, што міністэрства раіць беларусам выкарыстоўваць усе магчымыя, Пал Палыч, пэўна, пра гэта на Белсаце нам адказаў, усе магчымыя інструменты легалізацыі паводле мэты перабывання, то бок эканамічная. Асабліва ў тым выпадку, можа трошкі пра гэта нам удасца сёння паразмаўляць, пра тое, што зараз скончыцца 5-6 год перабывання неперарванага пасля таго, як шмат беларусаў ехала Польшчу, і яны змогуць атрымліваць доўгачасовага рэзідэнта Еўразвязу
ці пастаянны від на жыхарства. І вось міністэрства раіць усё ж такі легалізавацца паводле мэты знаходжання, то бок праца, там, гаспадарчая дзейнасць, не ведаю, перабыванне з сям'ёй. Я там спрабавала свае 5 копеек уставіць, але, на жаль, бачына, што гэта меркаванне ўжо ўмацаванае, яго ўжо ніхто не будзе змяняць. Ну, бо я казала і пра тое, што гэта немагчыма, бо ў беларусаў няма пашпартоў, няма магчымасці змяніць, што яны трапляюць у пулапку, калі яны вельмі доўга чакаюць, і ў іх няма перад узбуджаннем справы па легалізацыі, у іх ўжо няма дакументаў, якія пацверджваюць асобу. Ну і міністр запытаўся, але як мы можам гэта змяніць? І Павел Павлович кажа, польскі праездны дакумент працягніце нам. Ён кажа, ну добра, вось гэта мы можам. Так? То бок змен такіх не будзе, але яны трошкі пайдуць на крок, каб аддаць польскі праездны дакумент, каб было менш выпадкаў, калі чалавек не мае дакументаў, якія сцвярджаюць асобу. Яны паглядзелі, што ім больш лепш зрабіць гэта, чым ўсё ж так шмат выдаваць міжнародных абарон. І тое таксама, што прагучала, гэта тое, што ўсё ж такі міжнародная абарона, можна так сказаць, будзе эксклюзіўнай працэдурай, уступаючы ў якую трэба будзе прадставіць вельмі моцныя доказы. Што такое вельмі моцныя доказы? Гэтага я не до конца разумею. Для каго такія моцныя, для каго не моцныя, але ну вось гэта тое, што мы пачулі агулам. Але агулам нам сказалі, ну, але мы вас там вельмі любім, шануем, нічога не змянілася ў нашым стаўленні. То бок, ну і што тут яшчэ дадаць? Ну, учора у меня была на кансультацыі грамадзянка Украіны, і вось яе муж з Беларусі, я ёй распавядала, што вось, ну, міністэрства сказала, што нічога ў стаўленні не змянілася, і яна кажа, ну так мы ж дарослыя людзі, мы ж бачым, што змянілася. Ну вось, і пэўна, гэта тыя словы, якія палітыкі кажуць, што нічога не змянілася. Беларусь па-ранейшаму не будзе бяспечнай краінай лічыцца, але мы бачым, што ўсё змяняецца на практыцы, на канкрэтных кейсах нашых кліентаў, асобаў у дыаспары. У кожнага ёсць сябар, ці калега, ці кліент, які, напрыклад, атрымаў негатыўнае рашэнне па міжнароднай абароне, ці быў выкліканы на допыт. Таму мы бачым, што гэта мяняецца, і мы павінны да гэтага рыхтавацца. То бок вельмі адказна адносіцца да сваёй легалізацыі. Перад тым, як складаць заяву, можна пракансультавацца, але ўжо сапраўды, тое, што сказаў міністр, сапраўды вельмі шмат беларусаў зараз за хвілінку ўжо будуць атрымліваць доўгачасовага рэзідэнта ці пастаянны від на жыхарства. І я вось мяркую, што вельмі добра таксама праглядзець сваю стратэгію, потому, а як я хачу легалізавацца далей. Ну, вось, давай, Ольга, вот мы нарэшце да гэтага і дойдзем, бо ўжо трэцюю праграму ўжо ўсё хочам да гэтай тэмы дайсці, але з-за актуальных і не вельмі прыемных часам пераважна, на жаль, навінаў даводіцца абмяркоўваць і каментаваць іншыя сітуацыі. Таму давай, ўсё ж таки сапраўды так, набліжаецца час, калі людзі ўжо могуць легалізавацца афіцыйна, выбіраючы паміж двумя вось гэтымі пазіцыямі. То бок, з аднаго боку пастаянны від на жыхарства, другая статус доўгачасовага рэзідэнта. Як выбіраць? Вот умоўна кажучы, атрымліваецца, я стаю перад выбарам, я магу пайсці гэтым шляхам, магу гэтым. Не зусім так. Гэта такія два браты, яны вельмі падобныя, абыдва бестэрміновыя. То бок мы легалізуемся і ўжо бестэрмінова перабываем у Польшчы, толькі змяняем дакумент. Трошкі падобна да міжнароднай абароне, але яшчэ лепш. Калі мы кажам пра пастаянны від на жыхарства, ён такі больш гуманітарны характар мае, але таксама мае сувязь з Польшай нейкую. Гэта для тых, хто з'яўляецца мужам, жонкай грамадзяніна Польшчы. Для тых, хто мае польскае паходжанне, карту паляка, і для тых, хто мае міжнародную абарону. Бо Польша ўзяла за такую асобу абавязак надаваць абарону, і праз 5 год можна атрымаць пастаянны від на жыхарства. Для тых, хто мае міжнародную абарону, вельмі добрыя навіны такія, што перадусім
5 год улічваецца таксама наша працэдура, то бок мы лічым ад пачатку складання заявы ў памежнай службе, а не ад атрымання рашэння. Гэта першая добрая навіна, што мы колькі б мы не былі ў гэтай працэдуры, некаторыя людзі ўжо другі год, але мы нічога не трацім. Гэта ўсё наша неперарванае легальнае перабыванне. А другое, што да пастаяннага віда на жыхарства, калі у нас ёсць міжнародная абарона, нам нічога не патрэбна, акрамя гэтага. Толькі 5 год неперарвана перабываць і мець гэту міжнародную абарону, ці статус уцекача, ці дадатковую абарону. Класна ў тым, што не трэба здаваць мову, не трэба мець рэгулярны стабільны доход, не трэба мець месца пражывання, ну, заўсёды варта мець трэба, але не трэба гэтага пацвярджаць. Таму пастаянны від на жыхарства гэта такі, я б сказала, люксусовы статус, і картка, якую трэба мяняць, яна мяняецца раз на 10 год. То бок мы ўжо забываемся пра пытанне гэта няшчаснае, ці будзе у нас дакумент, які сцвярджае асобу. У меня есть шмат кліентаў, якія атрымалі пастаянны від на жыхарства і па сваіх прычынах не складаюць заяву на польскае грамадзянства і проста жывуць паводле вось гэтага пастаяннага віда на жыхарства, але калі хтосьці думае таксама атрымліваць польскае грамадзянства, то гэта магчыма са статусам міжнароднай абароны, калі вось мы атрымалі пастаянны від на жыхарства. Для статуса уцекача гэта толькі 2 гады зараз да грамадзянства, то бок атрымліваем пастаянны від на жыхарства, праз 2 гады маем магчымасць складаць заяву пра прызнанне нам грамадзянства. Са статусам дадатковай абароны 3 гады. То бок сцежка вельмі такой шлях вельмі просты, лагічны. Калі заканадаўства не зменіцца. Пакуль што ўсе размаўляюць пра доўгачасовага рэзідэнта, таму будзем спадзявацца, што ў гэтай сцежцы не, але важна разумець, што міграцыйная стратэгія прадугледжвае, канешне ж, экзамен па польскай мове. Зараз гэта ўзровень B1, але таксама будзе тэст грамадзянскі, ён называецца тэст абыватэльскі. То бок гэта тэст, які будзе правяраць веданне намі культуры, традыцыяў, такой агульнай знаёмасці гісторыі. То бок важна, канешне, калі мы плануем атрымаць грамадзянства, я да гэтага беларусаў вельмі заклікаю, што не проста мы інструментальна, як кажуць польскія ўлады, выкарыстоўваем гэта, але сапраўды вельмі важна стаць часткай вось супольнасці гэтай. Яна вельмі класная, яна вельмі цікавая. І вось нават калі ў мяне былі там, я калі прыехала ў Польшчу і здавала экзамен о ведзе о Польсцы, ну вельмі шмат супольных гісторый з Беларусю. Ну, то бок вельмі гэта цікава. Мне падаецца, гэта іншая частка, якую мы можам паглыбіцца. Культура, традыцыі, ёсць шмат людзей, якія пайду я вось падрыхтуюся, пайду па музеях і пасля вяртаюцца і кажуць: вау, гэта было вельмі класна, і гэта было такой досвед мне дало. Там, напрыклад, музей габрэяў у Варшаве ці паўстання варшаўскага. То бок трошкі таксама пашырыць свае веды ў гісторыі і ў культуры вось краіны, у якой мы хацім быць грамадзянінам. Ну і калі казаць пра гістарычны ўсё ж такі такі аспект, усё ж такі і пашырыць свае веды пра тую дзяржаву, да прыкладу, у якой мы некалі, ну, 2 нашых народы былі разам. Так? Рэч Паспаліта 2 народаў. Гэта праўда. Яна некаторых, асабліва гісторыкаў, можа трошкі здзівіць, бо польская гісторыя напісана трошкі інакш, чым наша. Гэта... Ну, я вам скажу, і літоўская гісторыя таксама трошку інакш, чым наша, хоць Вялікае княства Літоўскае было супольным таксама, как бы, дзяржавай. Але, ну, мне падаецца, што гэта вельмі важна, і гэта вельмі хуткая, як час ляціць вельмі хутка, гэта вельмі хуткая дарога праз пастаянны від на жыхарства і да грамадзянства. Але, канешне, калі мы кажам пра тое, што будзе верыфікацыя таго, ці сапраўды чалавек, асоба, які складае заяву пра грамадзянства, не з'яўляецца небяспечным для краіны. Таксама трэба
перад тым як плануем падаваць такую заяву, паглядзець, ці ў нас, напрыклад, ёсць стабільны доход, ці мы плацілі падаткі ўвесь гэты час, ці ў нас ёсць штрафы, ці ў нас ёсць нейкія такія незакрытыя гештальды, праванарушэнні, розныя іншыя рэчы. То бок трэба паглядзець на сваю сітуацыю і паглядзець, ці што можна зараз ужо зрабіць для таго, каб у будучыні мець магчымасць атрымаць польскае грамадзянства. Бо я бачыла нават ва ўпраўленні, як чалавек запаўняў заяву на грамадзянства на каленкі, сидячы перад уваходам. Для мяне гэта непрымальна проста, калі нават абгрунтаванне, чаму я хачу быць польскім грамадзянінам, пішацца проста на каленкі. Для мяне падаецца гэта вельмі глыбокая і важная справа, пра якую трэба падумаць, і ўсё ж такі напісаць, чаму я асабіста хачу быць грамадзянінам. Ольга, на завершение таких, может быть, экспресс-комментар, экспресс-парада по двух тезисах, якія мы уже проговорывали. Ситуация, калі адмова у наданні міжнароднай абароны, ці дадатковай абароны, што рабіць далей? Абскарджваць рашэнне. Ёсць сітуацыі, калі гэта просто must have, таму што калі мы ўжо ўступілі ў працэдуру па міжнароднай абароне, мы ў гэтай працэдуры не можам складаць заявы пра від на жыхарства. Некаторыя думаюць, падамся я на міжнародную абарону, а пасля на від на жыхарства. Немагчыма, такая справа не будзе ўзбуджаная, закон не дае такой магчымасці. Калі, напрыклад, у чалавека ёсць від на жыхарства дзейсны, ён атрымаў адмову па міжнароднай абароне, то тут трэба падумаць, ці застацца паводле гэтага віда на жыхарства, і сапраўды было мала доказаў у справе па міжнароднай абароне, ці мы бачым такія парушэнні, якія варта абскарджваць. Чаму абскарджваць варта? Таму што калі мы не будзем абскарджваць, просто будзе такая успрымацца гэта, так, яны пагаджаюцца, вось мы выдаем адмоўнае рашэнне, яны сапраўды пагаджаюцца з гэтым, то бок мы і далей будзем вось гэту лінію трымаць. Я мяркую, што трэба абскарджваць такія рашэнні і паказваць, чаму у Беларусі небяспека. Гэта вось кожны, хто можа зрабіць у сваёй асабістай справе і таксама для агульнай справы для дыаспары. Вожык патрыёт непакоіцца, ці трэба чалавеку, які знаходіцца на міжнароднай абароне, а потым вось даходзіць да працэдуры атрымання грамадзянства польскага, ці трэба яму адначасова пры гэтай працэдуры потым адмаўляцца ад беларускага? Не. У Польшчы ёсць магчымасць мець два грамадзянства, а ў Беларусі незалежна ад таго, колькі грамадзянстваў чалавек мае, ён застаецца грамадзянінам Беларусі. І я думаю, што адмовіцца ад беларускага грамадзянства будзе не так проста. Да, бо ёсць нюансы. Так, ёсць у гэтым нюансы, можна паразмаўляць з адвакатамі беларускімі, каб яны распавялі, ці ўвогуле такая магчымасць існуе, бо мы ведаем пра тое, што... Трэба асабіста прысутнічаць. Таму, хутчэй за ўсё, гэта будзе так, што беларусы будуць мець недзейсныя пашпарты ўжо беларускія і будуць падыходзіць да грамадзянства з польскім праязным дакументам і атрымліваць польскае грамадзянства, будуць заставацца грамадзянінамі і Беларусі, і Польшчы, бо я тут не бачу магчымасці проста адмовіцца, хіба што будуць пазбаўляць. Але мне падаецца, што наадварот, заахвочваюць вяртацца ўжо, сумуюць. І на завяршэнне таксама такая можа экспрэс, мы некалі гэтую тэму закраналі, просто вот буквально днямі у Фейсбуку наткнуўся на гісторыю беларускі, якая з беларускім яшчэ паспартам дзейсным прыйшла адкрываць рахунак у банк, і ёй адмовілі на падставе таго, што беларускі пашпарт. Так, гэта сапраўды так. Што рабіць у этой сітуацыі? На Беларусь накладзены санкцыі, і таму, калі мы не можам пацвердзіць, што мы з'яўляемся рэзідэнтамі краінаў еўразвязу, то бок маем від на жыхарства, то сапраўды так, няма магчымасці адкрыць, то бок гэта можна параўнаць з тым, што грамадзянам Беларусі, якія пражываюць у Беларусі і прыязджаюць турыстычна ў Польшу, адкрывалі бы польскія рахункі. Таму перш за ўсё трэба пацвердзіць, што такая асоба знаходзіцца ў Польшчы, ці маючы від на жыхарства, ці можна папытаць такую даведку ад ваеводы, які вядзе вашу справу, каб ён пацвердзіў, што вы знаходзіцеся ў працэдуры атрымання віда на жыхарства,
таксама некаторыя банкі яе прымаюць, то бок вы з'яўляецеся тады рэзідэнтамі краінаў еўразвязу. Але сапраўды так ёсць, я вельмі шмат перапісваюся з банкамі, аналізую іх адказы, і тут пытанне пра тое, што ім трэба ведаць дакладна, што чалавек знаходзіцца ў Польшчы легальна і з'яўляецца рэзідэнтам Польшчы. Таму так, калі толькі беларускі пашпарт і няма іншага дакумента, хутчэй за ўсё не будуць адкрываць. Сітуацыя, вот калі беларускі пашпарт, але ты легалізаваны па працы, у цябе ёсць карта побыту з доступам да працы, і ўсё адно ты прыходзіш па там как бы беларускі пашпарт даеш, бо просяць жа ж пашпарту у такім выпадку, даеш беларускі, табе кажуць: "О, не, нічого, ты даеш карты побыта", а кажуць: "Всё адно з беларускім пашпартам не, до свидания". Што рабіць? Ёсць сцежка абскарджання унутры самого банку, бо канкрэтная асоба на месцы можа проста баяцца, бо ведае пра санкцыі, прайсці гэту сцежку ў банку, але таксама можна звяртацца да rzecznika фінансовага. Гэта такі орган, які дазваляе абараніць свае правы ў гэтай сферы фінансавай, і можна да яго звяртацца і па канкрэтнай справе распавядаць, чаму, бо няма тут абмежаванняў, калі ёсць беларускі пашпарт і від на жыхарства, такой рахунак павінны адкрыць. Ці пайсці ў суседняе аддзяленне. Напрыклад, але часта людзі хочуць ведаць прычыну дакладна, і яе можна высветліць. Просто ёсць у кожным банку ёсць свая сцежка, то бок абскарджання, і таксама магчымасць скарыстацца, там ёсць унутраныя юрысты ёсць, якія могуць падрыхтаваць просто адказ пісьмовай форме, з якім ужо можна працаваць. І зноўку нас вяртаюць да тэмы, якую мы ад самага пачатку, колькі гадоў ужо сустракаемся, і мы казалі пра тое, што куды звяртацца. Вот і зноўку тое ж самае пытанне: а куды звяртацца па кансультацыю па абароне? Звычайныя памагатары за грошы даверу не выклікаюць, а беларускія арганізацыі не маюць рэсурсаў, каб прыняць усіх жадаючых. Гэта сапраўды так, вот я пра рэсурсы і гэтак далей, таму што юрыдычны аддзел у Цэнтры беларускай салідарнасці, на жаль, да гэтага часу не працуе, але куды звяртацца? Майго аддзела няма. У ЦБС ёсць кансультанты, якія працуюць па гадзінах, і там трэба звяртацца, і сапраўды, на жаль, няма магчымасці прыняць усіх. Ёсць праваабарончыя арганізацыі, якіх рэсурсы абмежаваныя. А тут, я веду сваю асабістую практыку, можна звяртацца да мяне, але хто хоча, трэба загадзя проста запісацца ў праваабарончай арганізацыі. Канешне ж, там з дня на дзень, на жаль, няма магчымасці атрымаць кансультацыю, але калі ўсё ж такі звярнуцца і напісаць загадзя, праз некалькі тыдняў можа прыняць юрыст, які пракансультуе. Тут з ЦБСам, на жаль, сітуацыя такая, што калі закрываўся аддзел, мне нават калегі казалі пра тое, што вельмі мала людзей падтрымала і пісала пра тое, як важна гэта. Па маім асабістым меркаванні, ЦБС быў вельмі важная арганізацыя, якая дапамагала, сапраўды велізарную дапамогу аказвала, але, на жаль, калі ЦБС страціў фінансаванне, то ні донары, ні грантадаўцы, ні дыаспара, ні лідары дыаспары. Амаль што некалькі асобаў напісалі падтрымку і казалі пра тое, як гэта важна. На жаль, прайшло ўжо амаль што год прайшоў ад таго, як закрыўся аддзел прававой дапамогі, які кожны дзень аказваў дапамогу. Мае юрысты ўжо знайшлі новае месца працы, і, канешне, ўжо мы не размаўляем пра вяртанне гэтага аддзела у той якасці, якой ён быў. Таму, на жаль, не было значнай падтрымкі для аддзелу, таму кожны пайшоў сваёй дарогай. Ёсць магчымасць звяртацца заўсёды ў праваабарончай арганізацыі, можна ўпісаць у Google, якія арганізацыі, ці польскія, ці беларускія дапамагаюць. Сходы можна назваць, калі не ўлічваць такую абмежаваную кансультацыю, магчымасць кансультацыі Цэнтра беларускай салідарнасці, можна яшчэ называць Free Беларусь Цэнтр, можна назваць, хто
кто там партызанка відаць нейкія кансультацыі дае Ёсць польскія арганізацыі, Стоварышэнне інтэрвенцыі правны, польскі форум міграцыйны, фундацыю ацалення, іх нават десяткі. Канешне, там мы не можам улічваць, што там будзе беларус ці беларуска, якія польскія юрысты, бо такіх юрыстаў вельмі мала, так сапраўды прафесійных. Мы не кажам пра спецыялістаў па легалізацыі, якія проста займаюцца легалізацыяй. Там будуць польскія юрысты, якія будуць вас кансультаваць на польскай мове. Хто хацеў бы скарыстацца з такой прафесійнай дапамогі, можа ёй скарыстацца. Але ёсць даволі шмат, гэта можа там 5-10 юрыстаў беларускіх, якія вельмі прафесійна гэтым даўно займаюцца, і можна да іх звяртацца. Я думаю, што гэта прозвішчы ўсім вядомыя тых юрыстаў, якія ў дыаспары займаюцца міжнароднай абаронай і вельмі прафесійна, я думаю, на мой погляд, гэта робяць. Гэтыя юрысты ўжо там 6-7 год займаюцца гэтымі справамі, і калі вы бачыце, што там няма даверу да памагатараў, то можаце звяртацца вось да прафесійных юрыстаў, але, канешне, кошт іх кансультацыі непараўнальны да таго, калі у ЦБС была гэтая дапамога цалкам бясплатная. Таму, на жаль, вось такія зараз часы. Да, ўсё мяняецца, і, на жаль, не заўсёды мяняецца да лепшага. Тым не менш, пазітыўная навіна ў тым, што мы працягваем сустракацца з Ольгай Дабравольскай в эфіры Еўрарады і даваць вам бясплатныя кансультацыі па пэўных пытаннях, альбо падказваць, куды скіроўваць свае погляды, на што звяртаць увагу. Дзякуй вялікі. Ольга Дабравольская, Зміцер Лукашук былі з вами. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, ставьте падабайкі, націскайце на званочак, каб не пропускаць наши эфиры. Жыве Беларусь! Жыве вечна!